130 дзён беларусы змагаюцца са злачыннай уладай, і ўсім беларусам, якія змагаюцца за нашу свабоду, адрасавала прэмію Еўрапарламента імя Андрэя Сахарова за свабоду думкі Святлана Ціханаўская. Імёны беларускіх вязняў гучалі сёння у Брусэлі. У сэрцы аб'яднанай Еўропы гучала «Жыве Беларусь». Вітаю спадарства, Сергей Падсасонны, гэта студыя Белсат. Галоўнае і важнае ў жывую. Не пераключайцеся. Мария Колесникова, Вероника Цыпкала, Светлана Алексеевич, Вольга Ковалькова, Олесь Беляцкий, Микола Статкевич, Сергей Тихановский, Сергей Дылевский, Степан Путила. Живи Беларусь! Гэта радасная з аднаго боку падзея, але перадусім вельмі сумная, бо гэта прэмія таксама і для тых, хто ўсцяж застаецца за кратамі спадарства, і пра гэта будзе вельмі шмат гучаць сёння ў нашым эфіры. За візітам жа Святланы Ціханаўскай, а таксама прадстаўнікоў беларускай дэмакратычнай супольнасці ў Брусэль цягам апошніх дзён сачыла наша журналістка Аліна Коўшык, і ёй падсумаваўчае слова з галоўнымі вынікамі. Без вольной Беларуси не будет вольной Европы. С такими словами Светлана Тихановская приняла узнагароды імя Андрэя Сахарова, узнагароду усёй беларускай дэмакратычнай апазіцыі. І сёння у Брусэлі сапраўды беларускі дзень. Гэты дзень быў прысвечаны не толькі праблемам, але і святкаванню прагі да вольнасці, дэмакратыі нашай краіны. У самым галоўным месцы, ў сэрцы Еўрапарламенту, прайшло ўручэнне гэтай важнай узнагароды. Сёлета ў трэці раз яе атрымалі беларусы. Першымі была Беларуская асацыяцыя журналістаў, потым быў Александр Меленкевич, а сёння ўся дэмакратычная беларуская апазіцыя. І гэта азначае, што ўвесь свет, Еўропа, глядзіць на Беларусь, захапляецца і памятае пра нас. На адной сустрэчы, дарэчы, наш выбітны праваабаронца Олесь Беляцкі запрапанаваў, каб не толькі сённяшні дзень быў беларускім, каб увесь 2021 год тут у Еўропе, у аб'яднанай Еўропе, быў годам Беларусі. Яшчэ такая цікавостка, што зараз Еўрапейскі парламент амаль не працуе з-за ковіду, тут усё удалённа, але менавіта для нас, для беларусаў, яго як бы адчынілі наноў, адпалілі, уключылі ўсе ліхтары і святло, каб паказаць всяму свету і надаць больш увагі беларускаму пытанню. І, дарэчы, сёння упершыню беларуская мова гучала ў перакладах у Еўрапейскім парламенце. А таму вельмі спадзяемся, што за гэтымі вельмі прыгожымі і сімвалічнымі чынамі, за гэтай узнагародай пойдуць таксама канкрэтныя крокі. Санкцыі і ціск на рэжым Александра Лукашэнкі. Аліна Коўшык, Белсат, Брусэль. Спадарства, Аліна Коўшык сачыла таксама за візітам Святланы Ціханаўскай у Берлін і вось цяпер у Брусэль. Па-сапраўднаму вельмі важныя і гістарычныя візіты, бо гучыць пра Беларусь і нашыя праблемы, праблемы усіх беларусаў. Сама Святлана Ціханаўская прамовіла сёння ў Еўрапарламенце ад імя усіх узнагароджаных, хто быў на месцы, а таксама знаходзіцца за кратамі, ад імя, уласна, усіх нас, усіх беларусаў, якія змагаюцца за свабоду. Dear Mr. President, members of the European Parliament,
Шановны спадару прэзідэнт, шановныя чальцы Еўрапарламенту, спадары і спадарыні. Сёлета свет пабачыў абуджаную Беларусь. Мы выступілі за нашу свабоду, годнасць і нацыянальную ідэнтычнасць. Але мы сутыкнуліся з брутальнаю прыродаю рэжыму. Two realities confronted. Супрацьстаяць дзве рэальнасці. Мірныя, яркія людзі са сцягамі ды кветкамі супраць узброеных людзей у чорным, якія хаваюць твары за балаклавамі. Behind balaclavas. We Мы received атрымалі гэтую прэмію разам з адважнымі беларусамі. Мария Колесникова, Вероника Цыпкала, Светлана Алексеевич, Вольга Ковалькова, Олесь Беляцкий, Микола Статкевич, Сергей Тихановский, Сергей Дылевский, Степан Путила, and all the members of І кожным сябрам каардынацыйнай рады. But we are not alone here today. Аднак сёння мы тут не адны. З намі тысячы беларусаў, якія натхняюць нас, даюць нам моц і надзею. And hope. Many of them are not here today. Шмат з іх сёння не тут. Нашыя мужныя жанчыны, рабочыя, студэнты, лекары, настаўнікі, праўнікі, пісьменнікі, журналісты і актывісты. Усе тыя беларусы, якія змагаюцца за нашу свабоду. Гэтая ўзнагарода належыць ім. That this prize belongs. I have only Я one. маю толькі адзінае жаданне ў гэтым годзе. Я хачу, каб кожны беларус, які застаецца ў турме або вымушаны жыць у выгнанні, вярнуўся дадому. The third Sakharov Prize will Трэцяя сахараўская прэмія азначае новы пачатак для Беларусі. Nelson Mandela, who received Нельсон Мандела, які атрымаў прэмію Сахарова ў 1988 годзе разам з савецкім дысідэнтам Анатолем Марчанкам, казаў: «Я зразумеў, што адвага – гэта не адсутнасць страху, але трыумф над ім». he believed that brave are those Ён верыў, што адважныя тыя, хто перамог страх. only united Толькі разам мы можам цалкам перамагчы страх на нашым доўгім шляху да свабоды і пабудаваць новую Беларусь. every country Кожная краіна мае свой уласны шлях да дэмакратыі. А гэта наш. Жыве Еўропа, жыве Беларусь. live Беларусь. Живи Беларусь. Thank you. Гэта гаспадарства вельмі важныя словы для ўсіх нас, для ўсіх беларусаў і таксама авацыі стоячы для кожнага беларуса, які выходзіць. Кожны дзень, ужо 130 дзён працягваецца гэтае супрацьстаянне. Таму гэтая прэмія як для чальцоў каардынацыйнай рады, так і для ўсіх беларусаў. У Еўрапарламенце былі тыя, хто аказаўся ў спісе узнагароджаных, але, на жаль, асабіста быць маглі не ўсе. Многія застаюцца за кратамі. Ад імя Міколы Статкевіча ўзнагароду атрымала ягоная жонка Марына Адамовіч, замест Марыі Калеснікавай ейная сястра. Таксама за кратамі і муж самой Святланы Ціхановскай, вядомы блогер Сергей Тихановский. Радасці вялікай няма, шчыра кажучы. Есть, канешне, пачуццё задавальнення, бо мы перажылі і перажываем вельмі сур'ёзны гістарычны этап у гісторыі Беларусі. Рэальна гэта станаўленне палітычнага беларускага народа, нацыі, якое адбываецца нас на вачах і з нашым удзелам. Але барацьба працягваецца і багата ахвяр. Таму, шчыра кажучы, ад пачуццё такога задавальнення няма. Мабыць, яно з'явіцца толькі тады, калі мы канчаткова зменім сітуацыю і даб'емся таго, чаго мы дабіваемся все
апошнія 26 гадоў. Гэта ўзнагарода вельмі шмат значыць для Беларусі ў гэтым годзе, бо яна сапраўды адлюстроўвае ту барацьбу, якую вядзе вось ужо 26 гадоў беларускі народ за дэмакратыю. І гэтая ўзнагарода яна належыць усяму беларускаму народу, які выбраў дэмакратыю, які працягвае змагацца за каштоўнасці свабоды, права абіраць сабе ўладу. Гэта ўзнагарода тых лідараў, які ўзялі на сябе адказнасць за тое, каб натхняць людзей, які шмат гадоў ужо змагаліся за дэмакратыю, якія прыйшлі ў гэтым годзе новыя лідары і працягваюць гэту барацьбу. Для мяне гэта адзнака маёй дзейнасці, тых высілкаў, якія я разам з камандай і людзьмі, якія дасылалі нам інфармацыю, прыкладаў для таго, каб пра Беларусь пачуў увесь свет, і так адбылося, і свет прызнаў гэта. Прэмія Андрэя Сахарова за свабоду думкі. Беларусы атрымліваюць яе, на жаль, трэці раз. На жаль, бо змаганне за свабоду і змаганне за дэмакратыю не скончанае. Наша карэспандэнтка Аліна Коўшык паразмаўляла са Святланай Ціханаўскай адразу пасля ўручэння прэміі імя Сахарова за свабоду думкі. Спадарыня Святлана, перш за ўсё віншую вас з гэтай высокай узнагародай. Якія эмоцыі вы зараз, вось адразу пасля цырымоніі, у вас у душы, што адчуваеце? Спасибо большое. Но на самом деле как-то грустно. Вот грустно от того, если честно, что, во-первых, нет всех номинированных. Нет моего любимого мужа Сергея Тихановского, нет Николая Статкевича, нет Маши Колесниковой, нету Светланы Алексеевич. Они все по объективным причинам не могли здесь быть. Но в то же время и радостно, что такой награды были удостоены люди в этом году. И этой награды достоин каждый белорус. Потому что каждый сейчас борется с диктатурой, каждый сейчас борется с режимом в той мере, в какой он или она может. И эта награда означает признание всем миром белорусов в их стремлении бороться за демократическое будущее, за свободное и безопасное будущее для своих детей. Поэтому здорово, что получили. Это для нас вдохновение и знак того, что нужно двигаться вперед. Нельзя останавливаться. И, конечно же, да, надо сказать, что эту награду Беларусь получает уже в 3-й раз. Долгий наш путь к свободе и демократии, но этот год, конечно же, он другой. И в этом, я имею в виду весь год, да, может быть, у нас не получится все до Нового года, но в ближайшем будущем точно мы обретем свободу. Спадарыня Святлана, гэта таксама грошавая ўзнагарода, гэта 50 000 евро. Ці вы думалі пра тое, куды прызначыць гэтыя грошы? На самом деле вообще упустила этот момент, но я думаю, что деньги точно пойдут на Беларусь, то есть никто их себе не оставит, конечно же, это надо обсудить с остальными участниками. Ну, в принципе, тут обсуждать нечего, пойдут тем, кому нужнее. Сёння таксама быў прыняты 3-й пакет санкцыяў, ён нашмат меншы, чым мы чакалі. Што вы хочаце сказаць на гэты конт? Да, он меньше, чем мы ожидали, но это движение вперед в любом случае. И сейчас, конечно, мы уже не просим ни о чем Европу, мы уже настаиваем и требуем. Потому что у нас в стране эскалация насилия. Людей все так же сажают, людей все так же пытают в тюрьмах. Люди чувствуют себя небезопасно уже в своих квартирах, дворах. И небезопасно ходить, говорить, уже скоро станет небезопасно дышать. Поэтому мы настаиваем, конечно же, на следующем пакете санкций, конечно же, потому что это даже не серьезно. Это больше для символического понимания, что как бы Европа включена. Но поэтому мы сейчас изменили риторику на более жесткую. Потому что медленно Евросоюз раскачивается, как-то у них тоже все сложно, но сейчас они понимают тоже, что
это их ошибка, что они слишком медленно реагируют. Может быть, тоже думают, что ну, вот там само собой как-то нет. Нам нужна помощь здесь и сейчас, мы на ней настаиваем, и мы будем добиваться усиления санкций, расширения этого списка до максимально возможного. И вы знаете, оказывается, что тут не все понимают, что санкции нужно накладывать не только на тех, кто на ближайший, на ближайший на ближайшее окружение диктатора, а наоборот на людей поменьше рангом, для которых эти санкции на самом деле ощутимы. Кто, у нас же люди хотят и в Европу съездить отдохнуть, и там за покупками куда-то. Вот для них это будет ощутимо. А им наоборот казалось, что главное, чтобы была верхушка. Нет. И много приходится объяснять на самом деле, потому что их мировоззрение отличается от нашего, и они не могут не всегда правильно воспринимать информацию. Дякую вам вялікі. Яшчэ раз жыве Беларусі, мы вами ганарымся. Жыве вечна. Дякую вялікі. Жыве вечна спадарства, і трэці раз беларусы атрымліваюць гэтую ўзнагароду Еўрапарламента, прэмію імя Андрэя Сахарова за свабоду думкі. У 2004 годзе гэта была Беларуская асацыяцыя журналістаў. У 2006 годзе яе атрымаў Александр Мілінкевіч, тады кандыдат на прэзідэнцтва. І ўжо цяпер, 2020 год, па сутнасці, гэта прэмія не толькі каардынацыйнай рады, але і ўсіх беларусаў, як казала сёння сама Святлана Ціханаўская, якія змагаюцца за свабоду. Са мной спадарства ў студыі лаўрэат прэміі імя Андрэя Сахарова 2006 года, спадар Александр Мілінкевіч. Добрый вечар. Добрый вечер. Спадару Александр, прэмія радасці ці ўсё ж смутку? Вот сапраўды слушнае пытанне, таму што з аднаго боку так важна, што ёсць салідарнасць усёй Еўропы. Там сядзяць парламентары з усіх краінаў, яны абсолютнай большасцю прагаласавалі. А з іншага боку, трэці раз, это значыцца, што ёсць вялікія праблемы са свабодай у Беларусі, з правамі чалавека. І так, віншуючы лаўрэатаў сённяшніх, шчыра абсалютна віншую, вельмі рады, што зноў адзначылі, я скажу, што хацеў бы, каб больш прэмій мы такіх не атрымлівалі. А лепш атрымліваць прэмію па літаратуры, па фізіцы, нобелеўскай і так далей. Бо гэта прэмія, як слушна вы сказалі, што яна і смутку, і радасці. Больш у гэтым усім радасці, што нас заўважылі, што прыслухоўваюцца да нашых праблемаў і што мы не адны, тое, што таксама сёння ў сваёй прамове падкрэслівала Святлана Ціханаўская. Ці ўсё ж такі тут вельмі сумны таксама пасыл, бо паводле апошніх падзеяў у нас мы маем больш за 30 000 чалавек затрыманых толькі і вялізная колькасць палітвязняў. І я дасведчаны чалавек, прайшоў праз усё, даволі даўно ў дэмакратычнай апазіцыі. І скажу, што я не чакаў, што такія рэпрэсіі, такія жорсткія, хаця і сам праз іх праходзіў, могуць быць на Беларусі. Такія цынічныя, крывавыя, са смерцю, з гвалтам, з такім проста брыдотным стасункам да простых людзей. І таму, можа, гэта выпрабаванне. Вот, я веруючы чалавек, я скажу так, это такое выпрабаванне звыш даецца нам для таго, каб мы ацэнілі сябе, сваю гісторыю і бачылі, як нельга. Вот это таксама школа вялікая. І тое, што сёння адбываецца з грамадствам, вот гэта вялікая перамога, вот гэта шчасце, таму што гэтае грамадства больш у дыктатуру не вернецца, яно адстаіць свабоду. Адбываецца нейкае абсалютнае ачышчэнне і нараджэнне нацыі. Гэта ўсе падкрэсліваюць. Людзі вяртаюцца да сваіх каранёў, да нацыянальных вартасцяў. Гэта вельмі важны момант. Але ўсё ж такі тое, што вы таксама зазначаеце, 26 гадоў і трэці раз беларусы атрымліваюць гэтую прэмію. І гэта азначае, што трэцяе дзесяцігоддзе працягваецца гэтае змаганне. Можа, штосьці не так у гэтым змаганні. Можа, мы робім штосьці не зусім на месцы і не зусім паспяхова. Можа, варта штосьці змяніць. Ці ўсё добра? Гісторыя паказвае, што змаганне за свабоду – гэта змаганне ўсё жыццё і ў любой краіне. Вот нават у Польшчы трэба змагацца і адстойваць свае правы,
і свабоду трэба адстойваць. Трэба абмяжоўваць уладу. Гэта так трэба рабіць у дэмакратычных краінах. Ну, у нас, канешне, іншая сітуацыя. І я лічу, што вот у некаторых есть такі настрой, што нібы павінна быць уже вот наступіць дэпрэсія, мы не выйгралі, а вот мы так выходзілі, і здавалася, ну як это можа ўстаяць. Але для мяне перамога ўжо ёсць велізарная якраз у тым, што вы кажаце, это перамога над самім сабой. Вот я знішчыў страх у сябе, і сусед мой знішчыў. Я адчуў сябе беларусам і ганарусь гэтым, і мне кажуць, што ёсць чым ганарыцца суседзяй з іншых краінаў. І гэта перамога. Я хочу жыць годна. Вот гэта перамога. І людзі, калі яны ўсё больш і больш, і сёння нават з меншай актыўнасцю вуліцы, па вядомых прычынах, калі людзі гэта адчуваюць, яны устойла больш не пойдуць. Яны будуць адстойваць сваё права быць чалавекам. Таму я думаю, што мы ўжо выйгралі ў гэтым сэнсе, а палякі змагаліся за права жыць у незалежнай краіне ў свабодзе 10 гадоў. Немцы таксама вельмі доўга ішлі да таго, каб збурыць гэты мур, пра які сёння спяваюць і па-беларуску «разбуры турмы муры». Спадару Александр, таксама у апошніх падзеях вельмі часта я асабіста назіраю, напрыклад, у сацыяльных сетках такую рыторыку, якая нібы паволі, нібы памалу з'яўляецца такія укіды дробныя, што ну, было ж не так дрэнна. Што ж вы зрабілі? Разгойдалі гэтую Беларусь, разгайдалі гэтую лодку. Пры Александру Лукашэнку, вось калі ўсё было спакойна, ну, жылі, працавалі, і нібыта не было так дрэнна. А цяпер паглядзіце, што вы нарабілі. Ці гэта мэтанакіраваная гульня, як мяркуеце? Я ўсё жыццё спрабую не змагацца з асабістай там шпіёнаманіяй, з канспіралогіяй і так далей. Канешне, працуе і ўлада, і спрабуе як-то пераканаць, што такую краіну разбурылі, як вядома. Я не думаю, што гэтых людзей, якія выходзілі на пратэсты, гэта велізарная колькасць, а па падтрымцы гэта большасць абсалютная Беларусі, што гэтых людзей можна пераканаць, што давайце вернемся в туды. Вот ніхто не захоча гэта рабіць. Моладзь вырасла, новае пакаленне, яны бачылі свет, яны атрымліваюць візы і шырока ездзяць, яны адукаваныя, інтэрнэт вялікую ролю адыграў, яны ж не з тэлебачання інфармацыю бяруць. І таму проста Лукашенко неймаверна прайграў, таму што ён састарэлы. Я ўж не кажу пра яго дыктатарскія замашкі і пра тое, што ён узурпатар, гэта іншая тэма, а проста асабіста. Ён не разумее, што адбываецца, но мяне непакоіць вось што. Калі вот мы кажам дыялог, Светлана Ціханаўская, якая толькі што выступала, кажа, і слушна, дыялог вельмі патрэбен у такіх выпадках. Улада не здольная на дыялог, бо яна не можа ацэніць сітуацыю адпаведна, рэальна. Ім здаецца, што это ўсё проіскі западу. Запад гэта ўсё выдумаў. І ў такім выпадку трэба сапраўды біць і знішчаць. Таму ўлада не дзеяспасобна яшчэ і па гэтай прычыне. Але, спадар Александр, вы заўсёды былі прыхільнікам дыялогу. Мы з вамі сустракаліся ў тым ліку і ў гэтай студыі. І спрачаліся. У тым ліку тут была з намі спадарыня Наталля Радзіна, якая заклікала да больш радыкальных дзеянняў. Вы ўсё ж такі заўсёды гаварылі пра дыялог і дыялог. Ці сёння, у сённяшніх абставінах, такі дыялог з Александрам Лукашэнкам усцяж магчымы? Думаю, што не. Абсалютна. І калі я казаў пра дыялог і тут у Варшаве, і калі я казаў пра яго ў Брюсселе, я меў на ўвазе іншае. Я не прапанаваў Еўропе, як яна это зразумела, зрабіць з Лукашэнкі дэмакрата, еўрапейца. Ён ніколі ім не будзе. Ён савецкі абсалютна чалавек. Я прапанаваў адкрыць для беларусаў Еўропу. І дыялог больш патрэбны для людзей. А калі захлопваецца жалезным занавесам, то нам толькі шлях у Маскву. І яшчэ адна праблема. Калі ёсць санкцыі жорсткія, то яны сапраўды могуць скінуць дыктатара. Хаця не заўсёды. Але яны пра еўрапейскія настроі памяншаюць, пра дэмакратычныя памяншаюць. І людзі думаюць, што акрамя Масквы у нас партнёра быць не можа. Заўсёды мусіць быць баланс, вот, калі мы кажам пра санкцыі. Санкцыі сёння ізноў трэці пакет уведзены, як вядома, і будзе датычыць бліжэйшага атачэння Александра Лукашэнкі. Гэта 29 асобаў і 7 прадпрыемстваў. Ужо неўзабаве яны пачынаюць дзеяць, гэтыя санкцыі. І дэмакратычная Еўропа па-рознаму спрабуе прамаўляць вось праз гэтыя пакеты санкцыяў, таксама праз гэтую сённяшнюю прэмію. Гэта хіба таксама пэўная прамова і дэкларацыя для афіцыйнага Менску?
Абсолютно гэта так. Гэта не толькі салідарнасць, мы з вами, а вы там давайте. Не про гэта мова. Мова ідзе про тое, што яны кажуць, мы спавядаем такія каштоўнасці, вы таксама, і давайте будзем разам. Тут яшчэ одна вельмі важная рэч. І калісьці і Польшу не лічылі Еўропай. Думалі, што пасля Нямецчыны пачынаецца Сібір. Потым палякаў, прыбалтаў ўжо вырашылі, што яны еўрапейцы. Для нас зараз нараджаецца яшчэ Беларусь як еўрапейская краіна ў свядомасці замежнікаў, у свядомасці тых дэпутатаў, што там сядзяць. Все кажуць, паслухайце, яны больш еўрапейцы, чым мы. У Парыжы ламаюць, б'юць, крушаць і паляць, а яны глядзіце як. І гэта вялікая перамога і для нас, і для таго, каб нас лічылі Еўропай. Спадар Александр, ці ў гэтым змаганні Святлана Ціханаўская гэта дэмакратычны лідар з націскам на лідар? Я лічу яе абсалютна лідарам пратэсту. Для мяне яна таксама чалавек, які перамог. Я не сумняваюся, што яна перамагла і даволі сур'ёзна перамагла. У мяне стасунак да Святланы такі розны. На пачатку мне здавалася, што чалавек, які прэтэндуе, ну нават калі є такая гісторыя. Мы ведаем, чаму, якая матывацыя была, калі яна пайшла. Мне здавалася, што яна мусіць увесь час гаварыць все ж такі якія-то хаця б простыя рэчы, а якой будзе краіна, а што ў будучым, а не толькі паўгады і будуць перамены. І мне вот гэтага не хапала. Сёння я шчыра скажу, што, магчыма, я памыляўся, таму што яна паказалася людзям такой, як мы, бо яна нас разумее. Мы живем аднолькава. Яна не з той высокай эліты, якая... Але Александр Лукашенко якраз таксама прыйшоў на хвалі гэтай прастаты. Было так, было. І Лукашенко. Я быў на мітынгах у Гародні, у той час быў віцэмэрам, быў на мітынгі, прыходзіў, слухаў яго выступы, плакалі нават сярэдняе пакаленне, я ўж не кажу старое. Гэта было так. Но Светлана зрабіла каласальны, гэта ўсе адзначаюць, каласальны рывок наперад. Яна вельмі добра вучыцца. Побач ёсць дастойныя кансультанты, дапаможнікі. І яна стала палітыкам. Я б не хацеў, каб яна адыходзіла з палітыкі. Калі будуць вольныя выбары, яна павінна прэтэндаваць, таму што такое імя не разменьваецца, мусіць служыць краіне. І тут унутры, і там, на захадзе. Ну, я асабіста памятаю, што калі рабіў сваё першае інтэрв'ю са Святланай Ціханаўскай, вось калі ўсё толькі пачыналася, калі стала вядома, што яна будзе кандыдаткай, калі мужа не зарэгістравалі, абсалютна абсурдна, а потым кінулі за краты, то гэта зусім была іншая Святлана Ціханаўская, зусім іншая, зусім не прыгатаваная нават да размовы з журналістамі, гэта было бачна. Сёння гэта жанчына, якой захапляешся менавіта вось з гэтага боку. І Святлана Ціханаўская таксама кажа сёння еўрапейскім палітыкам, што вы надта мала робіце канкрэтных крокаў. Ці вы з ёй згодныя? Я не ведаю, што лічыць канкрэтнымі крокамі. Мне здаецца, што сёння Коордынацыйная рада і Святлана Ціханаўская робяць тое, што магчыма, паколькі яны за мяжой, гэта значна больш складана, робяць неабходна. І я вельмі цэню, што зараз нарадзілася эканамічная праграма. І я знаю асабіста Алеся Ліхновіча, які каардынуе гэту працу, вельмі таленавіты эканаміст, пра беларус абсалютны. І это кажа пра тое, што ўжо ёсць каманда. Яна служыць не толькі для Светланы, каб яна стала палітыкам назаўсёды. Яна служыць Беларусі, таму што палякі, вот мы зараз у Польшы знаходзімся, палякі падрыхтавалі вельмі добрыя рэформы. Прафесара лепшых універсітэтаў іх рыхтавалі, і калі прыйшлі да ўлады, яны зрабілі рэформы, якія дзейнічаюць да сёння. І таму я думаю, што яны робяць тое, што магчыма, і падтрымліваю іх, а памылкі кожным можна там казаць, што бываюць. Но перспектыва ў гэтай групы ёсць, і яна проста тую місію выконвае, якую павінна. Гэта група, якая гучыць вельмі з шырокімі абяцаннямі для Беларусі і для беларусаў, якая можа даць вельмі шмат беларусам. Сёння Святлана Ціханаўская гаворыць, напрыклад, пра прышчэпкі ад ковід, якія можна з Еўропы паставіць у Беларусь. Але Александр Лукашенко гаворыць пра вытворчасць уласных прышчэпак, напрыклад. Сёння Святлана Ціханаўская прамаўляе па-ангельску ў Еўрапарламенце, і гэта гучыць. Гэта ўражвае, гэта робіць вельмі такую прыемную рэакцыю слухачоў. Александр Лукашенко пры гэтым сустракаецца выключна цяпер на ўсходзе і прамаўляе не то па-расейску, не то па-беларуску неяк, так, і робіцца крышачку сорамна за такога блога кіраўніка, а некаторым вельмі сорамна, асабліва калі ён гуляе ў доктара і гэтак далей. Але Александр Лукашенко ўсцяж пры ўладзе. Ці не ўзнікае пачуццё страчанага часу?
З одного боку, так. Но я думаю, что нараджэнне народа, а мы ж весь час кажам, што палітычная нацыя нараджаецца, і свядомасць расце, і цікавасць да сваіх каранёў, і жаданне жыць на падставе каштоўнасцяў еўрапейскіх, таму да Еўропы імкнення і сцяг, ён хоць пра беларускі, ён і пра еўрапейскі. Вось. Гэта пераможа, таму што важней тое, што адбываецца не ва ўладных колах сёння. Сёння яны себе паводзяць просто безнадзейна нават для сваёй гісторыі. Яны знішчаюць усё, што маюць, апошніх людзей, которые яшчэ падтрымліваюць. А тыя, што выступаюць за новую Беларусь, перамогуць адназначна. І гэтым ніхто не сумняваецца ні ў Еўропе і ні ў нас. Хаця трошкі дэпрэсіўныя ноткі бываюць. Перамога непазбежная, таксама гаворыць нам гісторыя. Спадар Александр, напрыканцы нашай размовы хацеў запытацца крышачку пра іншае. Я ведаю, што вы ствараеце вольны універсітэт для, між іншага, тых выкладчыкаў, якія страцілі працу ў Беларусі, гэта можа быць пляцоўка. Можа, распавядзіце пару словаў пра гэта. Тэма вельмі важная, і дзякуй за гэта пытанне. Мы моцна не рэкламуем, таму што гэта першыя крокі, падрыхтоўчыя працы, якімі мы займаемся, шчыра кажучы, не першы год. Сёння выглядае онлайн-універсітэт еўрапейскіх ведаў, еўрапейскіх дыпломаў для Беларусі вельмі актуальны, таму што ковід, таму што дыктатар крывавы і таму што народ такую рэвалюцыю робіць. Але гэта тэма назаўсёды, яна не толькі такая сітуатыўная, гэта тэма вельмі важная. Мэта галоўная, якую мы ставім перад сабой, гэта пачаць пасля дыпломнай адукацыі і даць магчымасць навучацца тым людзям, што ўжо маюць вышэйшую, але хацелі б мець веды дадатковыя, вучыцца трэба ўсё жыццё. Якія веды, якія спецыяльнасці? Перш за ўсё тыя, што патрэбныя для трансфармацыі, для рэформ. Таму нам цікава выкарыстаць гэтыя новыя існуючыя магчымасці дыстанцыйнага навучання. Людзі ў Беларусі, не ўсе ж сюды прыедуць навучацца, тым больш старшае пакаленне. І яны навучаюцца і публічнай палітыцы, і публічнаму менеджменту, і эканоміцы, і якія рэформы былі ў розных краінах у медыцыне, у адукацыі і так далей. Мы хочам падрыхтаваць максімальна шырокае кола людзей, здольных рабіць рэформы не толькі ў Менску, у Гомелі, Гародні, але і ў Лідзе, і ў Воршы. Это вельмі важна, таму што нема дыктатуры, это такое свята вялікае народнае. Але што далей? А што далей? І заўсёды. Нібы многа людзей адукаваных у Беларусі. Нам за адукацыю не сорамна. Але это ўсё ж такі, перш за ўсё, добрая адукацыя. Это у нас інжынеры, праграмісты, фізікі і так далей. Как толькі пераходзім да сацыяльных навукаў і гуманістычных, мы ведаем, якая сёння спроба насадзіць ідэалогію, якую яны самі не разумеюць, што такое. І мы б хацелі проста мець празрыстыя межы для такой адукацыі. Гэта магчыма. І яшчэ выкарыстаць досвед рэформаў у Польшы, у Эстоніі, у Грузіі, у Чэхіі і проста расказваць людзям, якія прыйдуць да ўлады, у мясцовыя саветы, прыйдуць у парламент, стануць міністрамі, чтоб яны ведалі, а як это рабілася, што варта рабіць, а што не варта. Некаторыя былі і памылкі ў рэформах, асабліва новых сябраў еўразвяза. І тым звольненым у Беларусі, я разумею, што можа знайсціся там месца працы. Звольненым – это адна з праграмаў. І это вельмі важна, таму што звальняюць, як правіла, больш актыўных, больш адукаваных і больш людзей прыстасаваных да новых метадаў навучання, больш маладых. І мы ўжо ім хочам запрапанаваць, і у нас будзе такая частка праекту ў наступным годзе, магчыма, пры падтрымцы еўразвяза таксама. Мы хочам запрапанаваць ім рабіць у Беларусі модулі, якія будуць выкарыстоўвацца усімі беларусамі, дзе б яны не жылі. Я лічу, што это такая і сацыяльная задача, і захаванне патэнцыяла акадэмічнага, які ў нас вельмі сур'ёзны ў краіне. Вельмі сур'ёзны, і перадусім гэта людзі свабоды, бо за гэта іх звальняюць працы. Дзякуй вам за гэтую размову. Спадар Александр Мілінкевіч, лаўрэат прэміі імя Андрэя Сахарова 2006 года. Маім і спадарства госцем. Адзінае развязанне крызісу ў Беларусі – новыя выбары, лічыць шматразовы чэмпіён свету па муай-тай Віталь Гуркоў. Вядомы спартовец звярнуўся да прадстаўнікоў сілавых структур. Провитание, земляки. Меня зовут Виталий Гурков, я заслуженный мастер спорта Республики Беларусь, многократный чемпион мира и Европы по тайскому боксу и кикбоксингу. И сегодня я обращаюсь к белорусским силовикам. Беларусь пережила много бед, трагедий и войн. Но то, что сегодня происходит в нашей стране,
не имеет никаких похожих примеров. На Беларусь напали люди, которые приняли присягу охранять свой народ, поддерживать порядок и защищать соотечественников. На Беларусь напали вы. Вы бегаете по дворам с дубинами, бьете стариков и детей, студентов и врачей. Я уверен, тот, кто считает себя настоящим мужчиной и воином, не так представлял себе свою доблестную службу. Вчера сотрудники правоохранительных органов и офицеры запаса опубликовали открытое письмо против массовых репрессий и за новые президентские выборы. И теперь я обращаюсь к каждому из вас. Курсанты и сержанты, офицеры запаса, а также действующие сотрудники. Если вы еще не забыли, что такое честь мундира, подпишите открытое письмо. Проведение честных выборов является единственным выходом из сложившегося кризиса в стране. Восстановить понятие законности и справедливости пока еще не поздно. Спадарства, палітычны вязень Ігар Лосік павінен быў вось літаральна праз тыдзень выйсці на волю. Але не выйдзе. Ёсць новы артыкул, ёсць новае абвінавачанне, і цяпер яму пагражае ад 3 да 8 гадоў турмы. Ігар Лосік абвесціў галадоўку, а разам з ім ягоная жонка, палітвязня Дар'я Лосік, якая ўжо цяпер з намі на сувязі. Вітаю, спадарня Дар'я. Добрый вечер. Вельмі такі адважны і радыкальны крок. У вас муж у вязніцы, муж палітвязень. З іншага боку, таксама 2-гадовая дачка. Адказваеце не толькі за сябе, але і за ўсіх навокал. Чаму вырашылі таксама галадаваць разам з мужам? Потому что, когда мой муж находится в тюрьме и голодает, каким образом я могу здесь вести нормальный образ жизни, даже учитывая то, что у меня есть маленький ребенок. На маленьком ребенке это не скажется никак, потому что для нее будут созданы все условия, чтобы она не ощутила какой-то либо дискомфорт. Просто, он мой муж, он часть меня, и я не могу его просто так оставить. Дар'я, але з іншага боку, улады, як мы бачым, не чуюць ні старых, ні малых, арыштоўваюць 80-гадовых, старэйшых людзей, таксама катуюць, збіваюць жанчын, дзеці ўцякаюць ад іх, і яны цягнуць іх у аўтазакі. Нема таксама на іх страху перад ксяндзамі, якіх кідаюць, ці святарамі, якіх кідаюць за краты. Ці мяркуеце, што ваше галадаванне будзе пачутае нейкім чынам? Вы знаете, я не рассчитываю, что прямо здесь так все сложится, что моего мужа быстро выпустят, но хотя бы мы дадим какой-то, может быть, толчок к тому, что стоит задуматься о том, что вообще происходит и что творится. Человек не виновен, а его закрыли и держат в заложниках просто-напросто. Это ненормально. У человека растет дочь, которую он полгода не видел, у человека есть жена и родители, а его просто закрыли и держат. Это ненормально. Якая інфармацыя даходзіць ад Ігара? Як ён сябе пачувае, што ён здольны распавесці, як гэта ўсё выглядае? Вы знаете, со вчерашнего дня я не знаю ничего, что сейчас с ним происходит, но до этого момента он был более-менее бодр, он до последнего рассчитывал, что это все либо закончится, либо будет двигаться к своему логическому завершению. Но я думаю, что сейчас он дико подавлен, и о каком-то настроении его говорить просто нет необходимости, потому что мы все видим сами. Салідарнасць з вамі ёсць нейкая? Вы яе адчуваеце ці пакінутыя сабе і сваёй сям'і? Вы знаете, я когда вчера выложила в Инстаграм пост о том, что сначала муж объявляет голодовку, а я следом за ним, мне очень много сообщений приходило в личку, и я, наверное, только к вечеру смогла на все ответить, потому что это огромное количество людей, которые сопереживают, которые предлагают какую-либо помощь. Но я такого не видела еще ни разу. Просто спасибо всем этим людям. Это сильно очень. Дар'я, як вы, калі глядзіце на гэтую салідарнасць, на тое, што адбываецца кожную нядзелю, на тое, што вывешваюцца чырвона-белыя сцягі, нягледзячы на сапраўдныя пагрозы і здароўю, і свабодзе людзей, гэта нараджэнне нацыі?
Безусловно, да, потому что как бы я за все время такого не видела, чтобы люди настолько смело выходили на улицу, вывешивали флаги какие-то, баннеры печатали, плакаты. Это, безусловно, показывает то, что белорусы, они как бы обновились, то есть все по-новому теперь, они не боятся, и они, наверное, добьются своего рано или поздно, но в любом случае добьются. У інтэрв'ю радыё свабода вы гаворыце пра тое, што Ігар мае свой план пасля вызвалення, гэта вянчанне. Ці вы таксама маеце гэткі план, ці гэта абавязкова будзе гэтае вянчанне? Ну, в любом случае, я поддержу мужа. Я ему в письме уже ответила, что да, как бы, если ты решил, я в любом случае с тобой соглашусь, почему бы нет. То есть мы столько прошли, и я думаю, что это только закалило наши чувства и показало то, что мы будем вместе в любой ситуации. І разам вы таксама ў гэтай сітуацыі галадавання. Дзякуй вам за гэтую размову. Спадзяюся, што ўсё скончыцца добра і для вас, і для вашай сям'і, і для Ігара, што ён вернецца і адбудзецца гэтае вянчанне, якое пабачыць уся Беларусь. Напэўна, нам будзе вельмі цікава за гэтым назіраць. Дар'я Лосік, Спасибо. жонка палітвязня Ігара Лосіка, якая далучылася да галадоўкі разам са сваім мужам. 2 гады пазбаўлення волі ў калоніі агульнага рэжыму для віцебскага мастака-разьбяра Уладзіслава Макавецкага. Суддзя Сняжана Кіндзеева, і гэтае прозвішча варта памятаць. У судзе Кастрычніцкага раёну Віцебску прызнала яго вінаватым у гвалце ў дачыненні да супрацоўнікаў МУС. Пацярпелыя старэйшы сяржант міліцыі Феадотаў і малодшы сяржант Пятроўскі сцвярджалі, што 6 верасня падчас вулічнага шэсця Макавецкі замахнуўся падабранай з зямлі міліцэйскай дубінкай у бок супрацоўніка МУС, хапаў за рукі і выказваў пагрозы. Сваёй віны Макавецкі цалкам не прызнаў. По факту удар получил он дубинкой. Ну, на видео это видно. Дубинка отлетела, он ее подскочил. Через пару шагов он ее выбросил. Вот и вся ситуация. Вот. Но это сочли достаточным, чтобы считать, что он угрожал сотрудникам милиции. Я не знаю, как я бы среагировала. Я не знаю, может, я тоже побежала бы, если бы я увидела, что человек лежит на земле и над ним машут дубинки. Я такой же человек. У меня и у мужа, и у сына моего, и младшего, у нас обостренное чувство справедливости. Влад всегда был честным. На суде говорил правду, и было видно, что он искренен. Понимаете? Вот. Он даже попросил прощения у сотрудников за то, что дал им повод подумать, что эта ситуация их испугала. Он говорит, наверное, я выглядел в их глазах именно так, как они считают. Но я совсем не хотел никому причинить боль, и я этого не сделал. Я считаю, что человек ничего не сделал, кроме того, что вышел на мирное уличное шествие и, как говорят материалы дела, якобы замахнулся в сторону сотрудников органов внутренних дел. Это... И на кого конкретно? Именно в их на бок? Да, в их. А как конкретно он что? Он же не знал, кто Иванов, кто Петров, кто Сидоров. Он не испытывал никому никакой неприязни. Вот. И за это получить, извините меня, 2 года лишения свободы, это можно, наверное, только в Беларуси и в Северной Корее. Власть пытается поддержать вот эту атмосферу страха, и не только ее поддержать, а, как говорится, повысить эту планку, таким образом погасить протестные настроения граждан. І менавіта спадарства ў звязку вось з такімі дзеяннямі дэмакратычная супольнасць Беларусі атрымала сёння ад Еўрапарламенту прэмію Сахарова за свабоду думкі, а тым часам афіцыйны Менск атрымаў пакет санкцыяў. І пра гэта, між іншага, сёння паразмаўляем з вядомым палітычным аглядальнікам Александрам Класкоўскім, які ўжо цяпер з намі на сувязі. Добры вечар. Вітаю вас. Спадар Александр, можа пачнем з такога больш прыемнага. Гэта прэмія для дэмакратычнай супольнасці, прыемнага ў сваёй непрыемнасці, бо непрыемна за што атрымалі, але ўсё ж такі важна, што Беларусь заўважылі. Якое значэнне, па-вашаму, сёння і які сігнал для афіцыйнага Менску ў гэтай прэміі?
Сігнал вельмі просты і зразумелы. Еўропа падтрымлівае тых, хто ў Беларусі змагаецца за перамены, змагаецца, скажем, наўпрост, каб скінуць гэты рэжым, змяніць уладу і каб нарэшце адбыліся сумленныя выбары, каб запанавалі дэмакратычныя прынцыпы ў Беларусі. Але хіба для афіцыйнага Менску больш важны трэці пакет санкцыяў? 29 асобаў, 7 прадпрыемстваў. Эфектыўна і страшна для Менску? Тут трэба пачакаць усё ж такі, наколькі я ведаю, заўтра афіцыйна будзе публікацыя на гэты конт. Мы тады ўбачым канкрэтна, хто трапіў дадаткова ў гэты чорны спіс, якія персоны і якія прадпрыемствы. Ёсць такая неафіцыйная інфармацыя, што хто-кольвік з бізнесменаў, набліжаных да рэжыму, набліжаных да кіроўнай вярхушкі, здолеў выслізнуць з-пад гэтых санкцый, даказаць, так бы мовіць, што яны ні пры чым, я не такая ж до трамвая, як той кажа. Вось, але трэба пабачыць канкрэтыку. Усё ж такі, я вось так адчуваю па рэакцыі публікі, якая настроена супраць рэжыму, апазіцыйнай, скажем так, публікі, што, маўляў, чакалася, што гэта будзе болей важкі пакет санкцый. Наколькі я ведаю, каманда Ціханаўскай таксама шырэйшая рабіла прапановы. Таму можна сказаць, што Еўропа ўсё ж такі асцярожнічае, хаця пакрысе і ўзмацняе гэты націск на рэжым Лукашэнкі. Я думаю, што ў Мінску ўжо пачынаюць трошкі ёрзаць, пачынаюць трывожыцца. Канешне, і заўтра, вось, калі будзе надрукаваны гэты чорны спіс, я думаю, што прадстаўнік беларускага МЗС, напэўна, там ужо сядзяць і складаюць чарговы адлуп у такім задзірыстым духу, як заўсёды, што, маўляў, вы яшчэ самі пашкадуеце, а нам усё гэта па барабане. Але насамрэч, я думаю, не па барабане, таму што тут варта ўлічваць комплекс чыннікаў. Цісне Захад і паступова узмацняе свой ціск, падціскае Масква і цісне вуліца. Як ні стараецца ўлада здушыць гэтыя пратэсты, але яны перайшлі ў іншы фармат, у дваровы фармат, у напалову такі партызанскі фармат, але не сціхаюць. І ўсё гэта ў комплексе падточвае рэсурс сістэмы Лукашэнкі. Спадару Александр, з іншага боку, сядзіць сабе такі Александр Лукашенко і думае, гэтыя санкцыі, такія пакеты былі ўжо не ўпершыню. Былі яны з самага рознага кшталту і з боку Брусэлю, і з боку Вашынгтону, і з іншых месцаў. Перажылі гэтыя санкцыі і кірую я далей, як кіраваў. Так, сапраўды. Это ўжо ўжавіў, але толькі на першы погляд. Калі параўноўваць з тым абвастрэннем дачыненняў, якое было між Мінскам і Захадам пасля выбараў 2006 і выбараў 2010 году, то тады, напрыклад, 10-й год, тады Лукашенко даў усім па 500, і на той час гэта былі добрыя грошы, і хоць плошча была даволі шматлюдная, але ўсё ж такога масавага руху за перамены, за змену рэжыму тады не было. І Лукашенко пачуваўся болей камфортна. І Масква тады падтрымлівала, давала яшчэ добрыя субсідыі. Цяпер па-першае, падтрымкі ўнутранай у Лукашэнкі, ён стаў нелегітымным у вачах значна беларускага грамадства, я думаю, большай часткі беларусаў. І Масква ўжо іначай глядзіць, таму што, канешне, у яе свой інтарэс, тут нельга разглядаць сіметрычна, так бы мовіць, ціск Захаду і ціск Масквы, таму што розныя інтарэсы, розныя каштоўнасці, але Масква ўжо не задаволена тым, што Лукашенко ніяк не можа авалодаць сітуацыяй і што ён пачынае ўжо фінціць у плане вось гэтай канстытуцыйнай рэформы, якую ён Маскве паабяцаў, а цяпер, відаць, вырашыўшы, што не так ужо кепска ўсё для яго выглядае, можна і схітраваць, выслізнуць, праскочыць праз гэты крызіс і неяк утрымацца ва ўладзе. Маскве гэта не падабаецца, яны бачаць, што такім чынам унутраную напружанасць ён не зможа зняць і, ведаеце, укладаць грошы, укладаць рэсурсы ў такога неперспектыўнага партнёра Масква ўжо таксама не хоча. Глядзіце, Пуцін хоць у верасні тады нібыта і паабяцаў $1,5 мільярды, але дэ-факта Мінск на сёння толькі $500 мільярда атрымаў. Завіслі перамовы з
наконт газу, наконт нафты зноў. Москва гэта ўсё подвесила, і відавочна, што яна дамагаецца ад Лукашэнкі ўсё ж таки нейкіх рухаў цела у кірунку транзіту ўлады. А ён гэта не хоча. Карацей, сітуацыя для Лукашенка становіцца ўсё болей дыскамфортнай. І плюс яшчэ трэба дадаць эканамічны чыннік, таму што эканамічная сітуацыя становіцца ўсё горшай, грошай няма, ніхто іх не дасць, плану рэформаў таксама натуральнага рэжыму няма. Карацей, і тут поўны тупік. Таму Лукашэнку становіцца ўсё цяжэй манеўраваць, прастора для такога манеўру у яго рэзка звузілася. Але з іншага боку, глядзіце, новы амбасадар Злучаных Штатаў мае з'явіцца ў Беларусі. Сенат Кангрэсу зацвердзіў Джулі Фішер на пасаду амбасадара ў Беларусі упершыню, падкрэслім, з 2008 года. Што гэта азначае? Уручаць грамату даверную Александру Лукашэнку? Ну, глядзіце, тут нельга гэта разглядаць так, як быццам Вашынгтон такім чынам дасылае нейкі станоўчы знак, станоўчы сігнал афіцыйнаму Мінску. Тут жа варта ўлічваць, што гэта працэс, які мае доўгую інерцыю. Калі не памыляюся, Дональд Трамп яшчэ ў траўні кандыдатуру Джулі Фішер на гэтую пасаду прызначыў. Потым гэта зацвярджалася па чарзе там паэтапна ў амерыканскім парламенце, таму гэта доўгі працэс. І гэта яшчэ следства мінулага этапу дачыненняў, калі Амерыка спрабавала такі прагматычны дыялог з Мінскам наладзіць, і нафтавыя танкеры сюды пасылалі, калі ішоў канфлікт з Масквой. Тут яшчэ вялікае пытанне. Канешне, Джулі Фішер найхутчэй, што ў Мінск прыляціць. Наўрад ці новая адміністрацыя стане яе тармазіць. Але тут варта ўлічваць, што Амерыцы важна мець акно такое для дыялогу, для кантактаў, ну, урэшце, для маніторынгу сітуацыі ў Беларусі тут на месцы. Гэта не азначае, што будуць нейкія паслабленні рэжыму Лукашэнкі. Наадварот, калі меркаваць па тым, што дэмакраты заўжды болей так пільна ставіліся да пытання правоў чалавека, то можна чакаць, што адміністрацыя Джо Байдена будзе ўзмацняць ціск на афіцыйны Мінск. Дыялог з адным з тых, хто па сутнасці з'яўляецца першым адказным за забойствы беларусаў? Вось тут ёсць вельмі далікатнае пытанне, нават калі спадарыня Фішер прыляціць у Мінск, ці будзе яна ўручаць даверчыя граматы Лукашэнку. Гэта вялікая праблема для ўсіх заходніх амбасадараў. Пакуль што вядома, што тыдзень таму французскі новы амбасадар копіі даверчых гэтых лістоў уручыў міністру замежных спраў Макею. Ці гэтым абмяжуецца ўсё, ці ўсё ж такі ён панясе гэтыя даверчыя лісты, арыгіналы і да Лукашэнкі ў кабінет? Вось гэта вялікае пытанне. Я не ведаю, шчыра кажучы, ці ёсць тут нейкая дамоўленасць паміж краінамі Еўразвязу і паміж Брусэлем ды Вашынгтонам. Так што гэта будзе пэўны тэст. Магчыма, што Амерыка паспрабуе знайсці нейкі хітры варыянт. Можа абмежавацца уручэнні копій даверчых лістоў і гэтак далей. Так што гэта пакуль пытанне, якое вісіць у паветры. Спадар Александр, паліттэхнолаг Віталь Шкляраў, які знаходзіўся ў СІЗА КДБ і мае таксама амерыканскае грамадзянства, быў па просьбе Пампео вывезены вайсковым самалётам у Штаты, прайшоў там лячэнне і вярнуўся да жонкі, якая знаходзіцца ў Кіеве і дае сваё інтэрв'ю першае. І гаворыць пра тое, цытую, Лукашенко разумны чалавек і круты мужык. Ці вас гэтыя словы здзівілі Шклярава, які быў на спатканні з Лукашэнкам у СІЗА КДБ? Так, я паглядзеў, што казаў Шкляраў, і ў мяне вось такое ўражанне. Так, чалавека выпусцілі, але ж справу яго не закрылі. Ён прывязаны. Фактычна, наколькі я разумею, ён мусіць па першым жа выкліку з Мінску з'явіцца сюды, тут
нейкія паказанні, карацей, з ім могуць рабіць следчыя дзеянні. Тут у яго ў Беларусі сваякі знаходзяцца, хворая маці, наколькі я ведаю. Карацей, ён застаецца палітычным закладнікам. І ў гэтым статусе, можна зразумець, што чалавек, ці можна выказаць такую версію, што чалавек, можа, не зусім шчыра нейкія рэчы кажа, а дзеля таго, каб усё ж такі не паставіць пад удар сябе і сваіх родных. Так што гэта вось такая падступная тактыка беларускага рэжыму. Браць людзей у закладнікі. І фактычна усе, хто знаходзяцца ў следчым ізалятары КДБ, ці каго там выпускаюць пад хатні арышт, яны застаюцца закладнікамі. І, дарэчы, калі казаць пра дачыненні з Захадам, дык на нейкім этапе, я думаю, што беларускія ўлады зноў паспрабуюць свой ужо выпрабаваны метад, гэта значыць пачаць торг вось гэтымі палітвязнямі. І раней гэты нумар у іх збольшага пракочваў, за кошт гэтага ім удавалася ў пэўнай ступені нармалізаваць дачыненні. Але цяпер сітуацыя болей цяжкая. Зрэшты, таксама за кратамі ў такой сітуацыі ў 2010 годзе знаходзіўся і ваш сын. Між іншага, трэба таксама пра гэтыя рэчы казаць. Міліцыянт, які стаў на бок народу, трэба было паказаць, што так рабіць нельга. Таксама Шкляраў кажа пра тое, склалася адчуванне, што Лукашэнку ўжо ўсё роўна. Ці сапраўды Лукашэнку ўжо ўсё роўна, мяжа пройдзеная, і губляць няма чаго, і буду біцца да канца, як ён кажа, што сыйду, калі мяне папросіць апошні сілавік. Так, гэта была паказальная фраза Лукашэнкі, што калі апошні амонавец папросіць ці нейкі там доктар, то тады толькі сыйду. На практыцы дэ-факта гэта азначае, што ён не збіраецца сыходзіць. Але не таму, што яму ўсё роўна, а таму, што якраз яму не ўсё роўна. Яго хвалюе ягоная асабістая будучыня, ягоная бяспека, бяспека ягонай сям'і. І таму ён, разумеючы, што ён шмат дроў наламаў, што у яго, фігуральна кажучы, багата шкілетаў у шафе, ён проста баіцца, што ніякія гарантыі не спрацуюць. Ён увогуле ж вельмі падазроны чалавек. А тут такая справа жыцця і смерці, так бы мовіць. Таму ён, я думаю, не верыць ні ў якага пераемніка, ні ў якія гарантыі і будзе рукамі, зубамі трымацца за гэтую ўладу. Ён паспрабуе фінціць, вось там нешта з гэтым усебеларускім сходам прыдумаць, каб можа стаць такім беларускім Брежневым і не выбірацца, а каб яго гэты сход прызначаў. Але у кожным разе, я думаю, што нейкіх вось такіх крокаў, што як некалі Ельцын, я устал, я ухожу, вось гэта наўрад ці беларусы дачакаюцца. Найхутчэй, што ён будзе трымацца за свой гэты трон да апошняга, і ззаду за гэтым тронам у яго будзе стаяць аўтамат Калашнікава. Але з іншага боку, Новы год надыходзіць, і ўсе вельмі чакаюць менавіта такіх словаў ад Александра Лукашэнкі. Можа, жаданне і збудзецца. Дзякую вам за гэтую размову. Александр Класкоўскі, вядомы палітычны аглядальнік, быў з намі на сувязі. Напрыканцы ж яшчэ раз пра салідарнасць спадарства. Пакуль Александр Лукашэнко гуляе ў доктара, сапраўдныя лекары змагаюцца за жыццё беларусаў. Кранальнае відэа падтрымання медыкаў з'явілася на тэлеграм-канале «Стачкам у Беларуськалі». Будзьма разам. Для вас працаваў Сергей Пацасон. Да сустрэчы ў эфірах. Как можно отнять жизнь? Как можно выключить свет? Как можно отнять мать у ребенка, которому 5 лет? Нет, нет, нет. Нет, нет, нет. Человеку знать не дано, сколько времени будет он жить, но дано выбирать одно. Как ему
с этим временем быть, жить, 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 жить. Просто жить. Добрый вечер, шановное спадарство, з вами Ярослав Стешик. 16 снежня беларусы не столькі рыхтуюцца да святаў, як спрабуюць перамагчы ўвесь гэты рэпрэсіўны апарат ды выжыць пад навалаю беззаконня. А Белсат працягвае паказваць, што адбываецца. Long live Europe. Long live Беларусь. Живе Беларусь! За свабоду думкі. Без вольнай Беларусі не будзе вольнай Еўропы. З такімі словамі Святлана Ціханаўская прыняла ўзнагароды імя Андрэя Сахарова, ўзнагароду ўсёй беларускай дэмакратычнай апазіцыі. Але чаму трэці пакет санкцыяў аказаўся слабым? Это, в принципе, плохой сигнал со стороны Евросоюза, что мы еще все-таки играем некоторые игры или некоторые из нас пытаются играть игры с режимом Лукашенко. Меня за руки, за ноги потащили в бус. Штраф за бел-червоно-белый шалик. 800 дней, это мне надо 2 месяца не пить, не есть. 2 месяца. Добрая навіна. У рэзідэнцыі Еўрапейскага парламенту ў Брусэлі ўручылі прэмію імя Андрэя Сахарова за свабоду думкі. Галоўную ўзнагароду еўразвязу ў галіне правоў чалавека сёлета атрымала дэмакратычная супольнасць Беларусі. З месца падзеяў Аліна Коўшык. Без вольнай Беларусі не будзе вольнай Еўропы. З такімі словамі Святлана Ціханаўская прыняла ўзнагароды імя Андрэя Сахарова, ўзнагароду ўсёй беларускай дэмакратычнай апазіцыі. І сёння ў Брусэлі сапраўды беларускі дзень. Гэты дзень быў прысвечаны не толькі праблемам, але і святкаванню прагі да вольнасці, дэмакратыі нашай краіны. У самым галоўным месцы, ў сэрцы Еўрапарламенту прайшло ўручэнне гэтай важнай узнагароды. Сёлета ў 3-й раз яе атрымалі беларусы. Першымі была Беларуская асацыяцыя журналістаў, потым быў Александр Меленкевич, а сёння ўся дэмакратычная беларуская апазіцыя. І гэта азначае, што ўвесь свет, Еўропа, глядзіць на Беларусь, захапляецца і памятае про нас. Этой награды достоин каждый белорус, потому что каждый сейчас борется с диктатурой, каждый сейчас борется с режимом в той мере, в какой он или она может. И эта награда означает признание всем миром белорусов в их стремлении бороться за демократическое будущее. Гэта перамога беларускага народа у гэтым годзе адлюстроўваецца вось менавіта ў гэтай прэміі, бо тыя дэмакратычныя каштоўнасці, які ўжо ёсць у еўрапейскім звязе, мы да іх таксама ідзем, і для нас вось прызнанне ролі усіх тых людзей, якія узнагароджаны, і ролі каардынацыйнай рады, яна вельмі такая высокая. Мы вельмі ўдзячны і Еўрапейскаму парламенту за такую ўзнагароду для ўсіх нас. Наш выбітны праваабаронца Алесь Беляцкі запрапанаваў, каб не толькі сённяшні дзень быў беларускім, каб увесь 2021 год тут у Еўропе, в аб'яднанай Еўропе, быў годам Беларусі. Яшчэ такая цікавостка, што зараз Еўрапейскі парламент амаль не працуе з-за ковіду, тут усё удалённа, але менавіта для нас, для беларусаў, яго як бы адчынілі наноў, адпалілі, уключылі ўсе ліхтары і святло, каб паказаць всяму свету і надаць больш увагі беларускаму пытанню. І, дарэчы, сёння упершыню беларуская мова гучала ў перакладах у Еўрапейскім парламенце. А таму вельмі спадзяемся, што за гэтымі вельмі прыгожымі і сімвалічнымі
прычынамі за гэтай узнагароды пойдуць таксама канкрэтныя крокі. Санкцыі і ціск на рэжым Александра Лукашэнкі. Аліна Коўшчык, Белсат, Брюссель. Сёння ж Еўразвяз ухваліў трэці пакет санкцыяў адносна чыноўнікаў і сілавікоў, верных Александру Лукашэнку, а таксама супраць цэлых структураў. У чорны спіс трапілі яшчэ 29 асобаў і 7 прадпрыемстваў. Імёны і назвы абвесцяць заўтра, але прыхільнікі санкцыяў як інструменту ціску на дыктатуру назвалі пакет непрапорцыйным адносна дзясяткаў тысяч арыштаваных, 150 палітзняволеных і прынамсі 10 забітых у сувязі з пратэстамі беларусаў. Чаму санкцыі такія, як бачым, Юлія Цельпук. Сотні тонаў рыбы для кампаніі «Санта Брэмар» будуць пастаўляцца з Ісландыі, як пастаўляліся і раней. Гаспадарчых санкцыяў супраць кампаніі «Еўразвяз» не ўвёў, хаця першапачаткова гэты селядзец у санкцыйных спісах быў. Блізкі да Александра Лукашэнкі бізнесовец, уласнік «Санта Брэмар» Александр Машэнскі ў каментары нашай Ніве пацвердзіў, што прыклаў намаганні, каб не трапіць пад абмежаванні. У тых, хто складае гэтыя спісы, ёсць пэўныя крытэрыі ўключэння. Напэўна, карэктна ставіць пытанне аб тым, ці адпавядае «Санта Брэмар» гэтым крытэрам. Можа, мы расстрэльвалі дэманстрантаў, можа, мы кашалькі ў тэрміналогіі аўтараў. Я не думаю. 7 кампаніям дзейнай улады не ўдалося абмінуць гаспадарчых абмежаванняў Еўразвязу. Санкцыйныя спісы рыхтаваліся еўрапейскімі службамі, беларускія дзеячы адно падзяліліся профільную інфармацыяй. Сузаснавальніца беларускага вольнага тэатру цвердзіць, што рэжым у стане таемна плаціць еўрапейскім лабістам за вывядзенне з-пад санкцыяў гаманцоў Лукашэнкі. Какие причины? Ну, Латвия вам, например, скажет, у нас бизнес остановится. Германия скажет, у нас бизнес остановится, потому что у нас старые отношения с русским бизнесом, который тоже финансирует Лукашенко. Спіс вінаватых у рэпрэсаванні палітыкаў, сілавікоў, суддзяў згодна з персанальнымі санкцыямі Еўразвязу не дацягвае да сотні асобаў. 29 з іх дадалося сёння. Лідарка дэмакратычнай апазіцыі пракаментавала. У нас в стране эскалация насилия. Людей все так же сажают, людей все так же пытают в тюрьмах. Люди чувствуют себя небезопасно уже в своих квартирах, дворах. И небезопасно ходить, говорить, уже скоро станет небезопасно дышать. Поэтому мы настаиваем, конечно же, на следующем пакете санкций, конечно же, потому что это даже несерьезно. Пятрас Аўштравічус, дэпутат Еўрапарламенту з Літвы, якая разам з Польшчаю прасоўвае санкцыі наймацней, таксама расчараваўся. Это, в принципе, плохой сигнал со стороны Евросоюза, что мы еще все-таки играем некоторые игры или некоторые из нас пытаются играть игры с режимом Лукашенко. Грамадзянская супольнасць, нягледзячы на тое, што пацерпіць сама, просіць Еўропу дзеяць рашуча супраць прадпрыемстваў, якія фінансуюць Лукашэнку. Ёсць чыннікі, якія тармозяць прыняцце сур'ёзных рашэнняў, кажа палітолог. Еўрапейскія краіны асцерагаюцца, што вельмі моцныя санкцыі, эканамічныя асабліва, могуць не прывесці не да таго, што зрынецца рэжым беларускі існы, а да таго, што гэты рэжым пойдзе на больш цесную інтэграцыю з Расіяй. Да прыкладу, адключэнне Беларусі ад сістэмы SWIFT, пра якое просіць каманда Святланы Ціханаўскай, у выніку дасць падключэнне Беларусі да расійскіх плацёжных механізмаў і гэтак далей. Еўропа ідзе названыя палітыкамі і палітолагамі сімвалічныя візавыя абмежаванні, а найбольш эфектыўнымі былі б секторальные санкции, да, там заборона увогуле там на неких целых секторов экономики покуплять продукцию. Вот. Ну, але это болючий удар и по белорусскому громадству, и по простым людям. З досвіду палітолага такія санкцыі крайняя захада, на якую Еўразвяз пакуль не пойдзе. Мацнейшага ціску на спонсараў дзейнага палітычнага рэжыму, у тым ліку расейцаў, аналітыкі чакаюць ад ЗША адно акт аб дэмакратыі, правах чалавека і суверэнітэце, які даў бы прэзідэнту паўнамоцтвы на прыняцце рашэнняў, маюць ухваліць яшчэ Сенат і сам прэзідэнт ужо ў наступным годзе. Юлія Цельпук, Белсат. Працягваем выданне аб'ектыву. Спадарства, варта нагадаць, за што Еўразвяз ды іншыя краіны уводзяць санкцыі супраць Александра Лукашэнкі ды верных яму чыноўнікаў. Амаль кожны дзень беларускія суды выносяць крымінальныя выракі, звязаныя з палітычнымі поглядамі абвінавачаных. Сёння суддзя Сняжана Кіндзеева пасадзіла на 2 гады ў турму мастака Уладзіслава Макавецкага. За палітычнымі рэпрэсіямі сачыла Діяна Радкевіч.
2 гады пазбаўлення волі атрымаў сёння мастак разбяру Уладзіслаў Макавецкі з Віцебску. Паводле абвінавачвання 6 верасня на маршы ў Віцебску хлопец нібы замахнуўся на міліцыянта гумовую дубінкаю падабранай зямлі. Моему сыну 27 лет, и за все эти годы он ни разу не подрался. Он очень спокойный, рассудительный, немногословный. Вот. И я всем мамам желаю таких детей. Он беспроблемный ребенок был. Уладзіслаў не прызнаў сваёй віны. Пад вартаю яго трымалі 3 месяцы. За это получить, извините меня, 2 года лишения свободы, это можно, наверное, только в Беларуси и в Северной Корее. Год пазбаўлення волі прысудзілі актывісту з Гомлі Алексею Раманаву, у якога анкалогія. 28 ліпеня на пікеце ў Хойніках мужчына негатыўна выказаўся пра Лукашэнку, пасля чаго распачалі крымінальную справу. Ну что, посмотрим, какой сегодня будет суд. Александр Шарабайка з Глыбокага ўжо адседзеў 17 сотняў за ўдзел у пратэсце непадпарадкавання міліцыянту, але перад гэтым паспеў падаць скаргу ў Віцебскі абласны суд. Сёння на паўторным разглядзе справы ранейшую пастанову пакінулі без зменаў. Дали мне 17 суток по этому поводу. Вот. То есть дали без всяких оснований, не учитывая вообще никаких не видеозаписей. То есть, полный бред. Адразу пасля суда ў фае Александра затрымалі. Як бы ты не казаў, усё злеплена, сфабрыкована. 3 гадзіны ў следчым камітэце правёў сёння старшыня Беларускай асацыяцыі журналістаў Андрэй Бастунец, які праходзіць сведкам у крымінальнай справе аб закліках да дзеянняў, накіраваных на прычыненне шкоды нацыянальнай бяспецы. З яго ўзялі падпіску аб неразгалошванні. Раніцаю на акрэсці выпускнога рэдактара онлайнеру Мікалая Градзюшку сустрэла ягоная сям'я. Журналіста затрымалі 13 снежня, сёння далі штраф 810 рублёў за нібыта ўдзел у пратэсце. Беларускіх журналістаў падтрымалі сёння расійскія тэлевядоўцы Ксенія Сабчак, Уладзімір Познер і Мікалай Сванідзе. Александр Григорьевич, журналистам не место в автозаке и на нарах, особенно если эти журналисты женщины. Преследуя их, сажая за решетку, вы демонстрируете не силу, а слабость. За кратамі застаюцца нашыя калегі Кацярына Андрэева, Дар'я Чульцова і Кацярына Барасевіч. Журналістак прызналі палітзняволенымі. Яшчэ амаль тыдзень правядзе за кратамі Іван Куракевіч, аператар-фрылансер. Яго затрымалі падчас маршу пенсіянераў 8 снежня. Діяна Радкевіч, Белсад. Працягваюцца адміністратыўныя суды супраць грамадзянаў, затрыманых на маршы пенсіянераў. Гэта больш за 100 беларусаў сталага веку. Не ўсе маюць годныя пенсіі, але суддзяў гэта не спыняе. Людзі ў мантыях прысуджаюць максімальныя штрафы, але на пазняк працягне. Усіх затрыманых на панядзелкавай акцыі пенсіянераў вызвалілі. Пратаколы былі складзеныя ледзь не на кожнага другога удзельніка. Бальшыню адпусцілі пасля складання пратаколу. Некаторых толькі пасля ночы на Акрэсціна і ўжо са штрафамі. Всем, значит, остальным дали по 30 базовых. 40 базовых у меня за один протокол и 20 базовых за второй. То есть я получила 60 базовых штрафов. И плюс еще 25, которые у меня были на с 20 числа. У Тацяны штрафаў ужо на 2300 рублёў. Гэта 6 ейных пенсіяў. Ніякіх зніжак за век і памер пенсіяў суддзі не робяць. Штрафуюць на поўную. Астатніх суды яшчэ чакаюць. Святлану затрымалі пасля маршу людзей з неабмежаванымі магчымасцямі. Меня, они бусик, на пол бросили, бусики. А у меня куртка, маска, шляпа, и все это мне на лицо. И я задыхаюсь. И, чувствую, что асфиксия у меня начинается. У РУС прычапіліся да дзіцячага шаліка ўнучкі. Міліцыянты разгледзелі ў ім пратэставую сімволіку. Пры затрыманні ў яе забралі ўсё, што знайшлі. Тэлефон і 80 рублёў у кішэні. Не пакінулі нават на талончык, каб яна магла дадому даехаць. Маўляў, вернуць, калі заплоціць штраф 810 рублёў. На каком вообще основании? Вот это 809, это мне надо 2 месяца не пить, не есть. 2 месяца. Пойду с протянутой рукой, чтобы там внук помог, там дочка. Усё жыццё жанчына адпрацавала ў навукова-даследчым інстытуце. Пенсія 470 рублёў. Пакуль пенсіянерка падала хадайніцтва, каб ёй растлумачылі, на якой падставе ёй прызначылі штраф гэткага памеру. А вось у спадарыні Людмілы штрафу назбіралася ўжо на 1600 рублёў. Жанчына мае інваліднасць другой непрацоўнай групы. Першы штраф далі за тое, што замінала амапалцу затрымліваць дзяўчыну. И переключились они вчетвером на меня за руки, за ноги потащили в бус. Но, слава богу, девочка освободилась.
Спасла девочку. Хоть мне дали 10 базовых величин, я о своем поступке не жалею, я поступила точно так же. Хоть тогда это было спонтанно, а теперь бы я сделала это умышленно. На штраф далі растэрмінавання на паўгода, сплочвае па 45 рублёў на месяц. Пасля маршу інвалідаў чарговае пакаранне. Калі і тут дадуць растэрмінавання, то будзе на месяц на 2 штрафы аддаваць 270 рублёў са сваіх 440 пенсійных. Просто в душе у меня все кипит, и я не жалею, что я хожу, я и ходить буду, и на каждом суде об этом говорю. Родныя абяцаюць дапамагчы. Частку сумы сабралі салідарныя беларусы праз чаты. Бо адмысловых фондаў дапамогі няма, а байсол з усімі не спраўляецца. Если есть возможность, там вот вы видите, что пенсионеру там кто-нибудь видит, ну подойдите, предложите тоже сами помощь. Ну это что же вот не возбраняется. Цяпер спадарыні Тацяне вядома пра 65 асуджаных пенсіянераў падчас акцыяў. Да іх можа дадацца і яшчэ сотня апошніх затрыманых. Сумнае лідарства трымае 63гадовая Алена Гнаук. Берасцейка мае 6 штрафаў звыш як на 3000 рублёў. Алена Пазняк, Белсат. Яшчэ адзін легальны спосаб супраціву рэпрэсіям, які выкарыстоўваюць беларусы, юрыдычны. Студэнты, адлічаныя за акцыі салідарнасці ды забастоўкі, звярнуліся з пазовамі ў суд і патрабуюць прызнаць рэпрэсіўныя дзеянні рэктарату незаконнымі, а таксама прымусіць адміністрацыю універсітэтаў агучыць, ці насамрэч ВНУ па-за палітыкаю. Хрысціна Чарняўская. Пра сваё адлічэнне Марына, студэнтка 4-го курсу факультэту культуралогіі і сацыяльна-культурнай дзейнасці Беларускага дзяржаўнага універсітэту культуры і мастацтваў даведалася выпадкова. 27 кастрычніка ў яе перастаў спрацоўваць пропуск. Лёс дзяўчыны раздзялілі яшчэ 17 студэнтаў універсітэту. Свайго рашэння адміністрацыя вышэйшай навучальнай установы не патлумачыла. С приказом даже не ознакомили. Предоставили только выписку из приказа, где указано, что мы отчислены за грубое нарушение правил внутреннего распорядка. Вот. И в ответе на просьбу предоставления всех материалов, касающихся дела, там указано, что они не могут нас ознакомить с приказом, так как указаны другие отчисленные. У списах на адлічэнне апынулася і Маргарыта, аднагрупніца Марыны, хаця абедзве дзяўчыны дагэтуль не мелі заўваг ды папярэджанняў ні ў навучанні, ні за дысцыпліну. Ничего до этого не было. Более того, в этом году я получила скидку на обучение и ничего не пропускала. В принципе, были научные работы. И когда тебя отчисляют за то, что ты, грубо говоря, пропустил 40 минут пары, с которой ты отпросился, это максимально странно. Студэнты звярнуліся з калектыўным пазовам у суд. Першае паседжанне для азнаямлення са справаю сёння прайшло ў судзе Кастрычніцкага раёну Менску. Прадстаўнікі універсітэту прызналі, што прычынай адлічэння стаў удзел студэнтаў 26 кастрычніка ў несанкцыянаваным мерапрыемстве. У нас забастовка. Гэтым самым яны груба парушылі ўнутраны распарадак ды праявілі непавагу да адміністрацыі навучальнай установы, мяркуе кіраўніцтва ВНУ. Аднак, як зазначае адвакат Сергей Зікрацкі, у кодексе аб адукацыі такая жорсткая мера спагнання, як адлічэнне, прадугледжваецца пры сістэматычным неаднаразовым парушэнні. Позиция университета была такая, что кроме кодекса об адукации мы еще по аналогии применили працоўны кодекс, які мае магчымасць применять такую меру дисциплинарного спагнання, як звальненне за аднакратнае парушэнне. Але у нас прямо забаронена законодаўствам аналогію прымяняць да мераў адказнасці. Гэта не адзінкавы выпадак, калі адлічаныя звяртаюцца ў суды. Гэтак учора у суде Савецкага раёну сталіцы разгледзелі справы былых студэнтаў Беларускага нацыянальнага тэхнічнага універсітэту Уладзіміра Далецкага і Антона Янецкага. Есть кодекс об образовании, который неоднократно уже наш университет этим отчислением нарушил. Много прошло нарушений по процедуре, точно так же и по оформлению документов. Грубо говоря, именно нарушений с отчислением выше крыши их очень много. И БНТУ, наш университет, администрация нашего университета на это все начхала. То есть, если ты как-то выступаешь против или могут показаться для
руководство университета, что ты какой-то не такой, то есть поддерживаешь другую сторону, то есть хочешь какие-то перемены и так далее, то на тебя будет давление, так как ты не подходишь под характеристики для них нормального студента. На думку прадстаўніцы свабоднага правзвязу беларускага Марыі Тарадзецкай, якая рэпрэзентуе інтарэсы студэнтаў, рашэнні аб адлічэнні маюць выключна палітычныя падставы. Появилась такая бумага, нам вчера зачитали о том, что будет создаваться комиссия по замене дисциплинарного взыскания, то есть с отчисления на, скорее всего, выговор. С такой позиции вуза мы тоже абсолютно не согласны. Мы требуем, наши требования остаются неизменными. Мы требуем отмены незаконного приказа. Агулам па краіне адлічылі ля 200 студэнтаў. Найбольшая колькасць 53 маладзёны з БНТУ. Больш за дзясятак з Менскага дзяржаўнага лінгвістычнага універсітэту. 6 студэнтаў з Беларускага дзяржаўнага медычнага універсітэту. Хрысціна Чарняўская, Белсад. Усё паводле расійскіх лякалаў. Палата прадстаўнікоў рыхтуецца прымаць закон аб замежных агентах. Гэтак будуць трактаваць недзяржаўныя арганізацыі, якія атрымліваюць фінансавую дапамогу з-за мяжы, у тым ліку для гуманітарнай дзейнасці. Вольга Старасціна падрабязней. Пакуль простыя людзі, беларусы і расійцы жывуць спакойным жыццём, улады нашых краінаў у мірны час вядуць нябачныя баі. Вораг у афіцыйных Мінску і Масквы адзін – захад. Гэта вынікае са слова ўдзельнікаў паседжання камісіі для абароны дзяржсуверэнітэту, што зладзіў Расійскі Савет Федэрацыі. Удзел у ім узяў і чалец Беларускай палаты прадстаўнікоў. Современная война, так сказать, комплексная, гибридная, собственно говоря, против России, как, собственно говоря, и против Беларуси, уже объявлена. У ворага вонкавага ёсць пасобнікі і ўнутры, лічыць беларускі палітык. Гэта не дзяржаўная арганізацыя, мэта якіх палепшыць жыццё грамадства. Через внедрение, условно говоря, зеленой экономики с блокированием развития, допустим, атомных технологий, через гендерное равенство, через ювенальную юстицию, через вот такие социальные механизмы. Экалагічныя ды іншыя грамадскія арганізацыі збіраюцца прыраўняць да замежных агентаў, што істотна абмяжуюць дзейнасць НДА. Андрей Савіных папрасіў расійцаў падзяліцца напрацоўкамі і досведам у гэтым кірунку. У суседняй краіне закон аб замежных агентах дзее ўжо 8 гадоў. За гэты час значная частка арганізацыяў спыніла сваю дзейнасць. Іншыя ж рэгулярна штрафуюць. За то, что какие-то материалы не маркированы иностранно-агентским лейблом. В чем тут проблема? В том, что закон в этой части сформулирован так, что по большому счету невозможно предугадать, что именно должно быть маркировано. Либо ты должен вообще обвешаться ярлычком «иностранный агент» с ног до головы, включая там на визитке это себе проставить, либо ты будешь ходить под дамокловым мечом очередного штрафа. Калі ўлады бачаць небяспеку ў недзяржаўных арганізацыях і замежнай дапамозе, то самыя беларусы, наадварот, выказваюць удзячнасць. Почему плохо? Я должна к этому относиться. Дают, бери, бьют, беги. Поэтому любая помощь, спасибо, кто помогает. Это же, на пользу другим людям. Поэтому я только за. Пускай ищут денежки. Раз государство не помогает, а что остается делать? Дзяржаўныя арганізацыі таксама з-за мяжы атрымліваюць дапамогу, просто гэта не афішуецца. Пацвярджаюць гэта і прадстаўнікі недзяржаўных арганізацыяў. На самом деле наши государственные органы получают на порядке больше денег, чем любые программы для гражданского общества. То есть многомиллионные проекты, финансированные Евросоюзом для улучшения различных областей деятельности нашей страны. То есть, тогда, в общем, вся наша страна иностранный агент. Няўрадавыя арганізацыі паўстаюць з ініцыятывы грамадзянаў і служаць інтарэсам грамадства. Яны не ўдзельнічаюць у палітыцы, але аказваюць уплыў на ўлады. Калі ў дэмакратычных краінах прыслухоўваюцца да меркаванняў прадстаўнікоў людзей, то ў недэмакратычных іх называюць замежнымі агентамі, ды абмяжоўваюць іх дзейнасць. Вольга Старасціна, Белсад. Больше информации на нашей сторонце belsat.eu, а таксама ў нашым тэлеграм-канале. Сёння аплікацыя Telegram часова не працавала па ўсім свеце, але калі ў вас працуе, то падпісвайцеся. А цяпер запрашаю на размову дня Віталя Цыганкова з пытаннем, ці ўмяшаюцца вайскоўцы, ды ці выступяць супраць міліцэйскага карнага апарату. З вами быў Ярослаў Стешык. Да сустрэчы.